А чым сёння лекцыя будзе? Сёння будзе першая лекцыя з цыклу пра хронабіялогію. То бок, што такое хронабіялогія, як можна зразумець з самой назвы гэтай дысцыпліны. Гэта галіна біялогіі, якая займаецца біялагічным тлумачэннем, разгляданнем біялагічнага аспекту цыркадных рытмаў. То бок, у прынцыпе, тых рытмаў, грубо кажучы, тых біялагічных гадзіннікаў, якія мы сустракаем у прыродзе. То бок, ад слова хронос, час, мы даследуем тое, якім чынам тыя прыродныя з'явы, такія касмічныя, якія мы назіраем на нашай планеце, яны альбо знаходзяць сваё адлюстраванне у жывых арганізмах. То бок, перыядычная змена, напрыклад, дня і ночы, перыядычная змена сезонаў, так, цыклічнасць гадзічная. Якім чынам гэтая самая гадзічнасць адлюстраваная ў жывой прыродзе, і ці з'яўляецца гэтая самая прырода сама па сабе ў нейкім сэнсе рытмічнай, ці ёсць нейкія біялагічныя гадзіннікі у розных арганізмах, якія мы маглі б даследаваць іхнія механізмы, іхнія знешнія праявы. З гэтым усім займаецца хронабіялогія. Такое даследаванне біялагічнага часу, калі хочаце. Вось. Гэта, дарэчы, аўтары тэрміну, гэта вядомы хронабіёлаг Франц Хальберг, па-мойму. Мы дойдзем да гэтага. Значыць, у прынцыпе, чаму цікава звярнуцца да гэтай дысцыпліны і паразбіраць яе галоўныя аспекты. Вось, мы будзем галоўным чынам тычыцца у рамках гэтага курсу неўрабіялагічных аспектаў і таго, як гэта ўсё адбываецца ў жывёлаў, але вы зразумееце на прыкладзе сённяшняй лекцыі, што гэта даволі не заўсёды тычыць менавіта таго царства жывых арганізмаў, да якога мы з вамі належым. Чаму гэта так цікава, у прынцыпе? Ну, я думаю, любы з вас знаёмы з тым, наколькі важным аспектам знешняга сусвету з'яўляецца рытмічнасць, цыклічнасць прыроды для чалавека. Беларусам гэта не трэба тлумачыць звычайна, таму што у беларусаў захаваліся ўсё яшчэ такія святы, як каляды і купалле. То бок, гэта два перыяды, такія два дні, грубо кажучы, на год, якія у адным выпадку назіраецца найменшы светлавы дзень, а ў другім выпадку найвялікшы. Такім чынам, у нашай культуры, у нашай рэлігіі у тым ліку, захаваліся прызнакі таго, што змена сезонаў і змена паводзінаў вялікага свяціла для нашых продкаў адыгрывала вялікую істотную ролю. І ў гэтым няма нічога дзіўнага, таму што, безумоўна, што калі ў цябе дзень кароткі і цябе атачае проста снег, ты асабліва на полі ты ніхуя не папрацуеш. І для цябе той факт, напрыклад, што дзень перастае малець і пачынае расці, будзе адыгрываць сапраўды вялікую ролю. Таму што гэта азначае, што цябе пакідае вызітая бясконцая мерзлата, і набліжаюцца тыя дні, калі ты зможаш выйсці на вуліцу і не памерці, ад марозу. І пачаць свае сельска-гаспадарчыя працы. То бок, зноў ж такі, гэтыя ўсе святы сведчаць аб тым, што традыцыя сельскай гаспадаркі ў нашым рэгіёне, яна мае досыць
вялікія карані, досыць глыбокія, і мы гэтым адрозніваемся, напрыклад, ад розных качавых народаў, якія не былі так прывязаныя да зямлі і да таго, як гэтая самая зямля рэагуе на змены надвор'я на працягу году. Гэта адлюстравана ў розных святах. Увогуле цыклічнасць з'яўляецца вялікай тэмай для меркавання ў рамках паганства. Нашыя продкі бачылі час не як прамую лінію, як гэта пачалі нам тлумачыць хрысціяне, ну і не толькі хрысціяне, ў прынцыпе, рэлігіі аўраамічныя. Для паганства цыклічнасць падзеяў у свеце, у прынцыпе, ў гісторыі з'яўляецца відавочнай. Так жа сама, як для іх відавочнай з'яўляецца змена лета на восень, восень на зіму і зімы на вясну. Маргінезу то таму, у мяне заўсёды галава баліць, калі надвор'е рэзка змяняецца. Ну, в прынцыпе, любыя рэзкія змены непажаданыя для жывых істотаў. У нас ёсць пэўныя механізмы, якія дазваляюць іх пераадолець, але той самы гамеастаз. Гамеастаз — гэта сукупнасць працэсаў, якія накіраваныя на тое, каб падтрымліваць пастаянства ўнутранага серадовішча арганізму. Рэзкія змены нам не падабаюцца. Мы любім, калі ўсё працуе на такім пастаянным узроўні. Не азначае, што арганізм знаходзіцца ў стане спачынку такога стацыянарнага. Гэта хутчэй пакой дынамічны, тое, што называецца звычайна, то бок усялякія часткі нашага арганізму рухаюцца, уваходзяць у разнастайнае ўзаемадзеянне, але пры гэтым агульны стан застаецца на такім базавым узроўні пастаянным. Ну да ладно, значыцца, мы і вельмі вялікая лічба народаў па ўсім свеце дастасаваліся да тых дэфолтных умоваў, якіх мы існуем, то бок таго, што наша планета Зямля, яна верціцца вакол сваёй уласнай восі, і пры гэтым яшчэ аблятае сонца. Вось перыядычна там яшчэ вакол нас лятае месяц, які таксама сваю ролю гуляе. То бок мы прыстасаваліся да таго, што прырода вакол нас, яна рытмічная, і гэта не толькі характэрна для нас, як для беларусаў, для нас, як для людзей, і насамрэч не толькі для нас, як для жывёлаў. Гэта заканамернасць, якая проста не магла не паўплываць на эвалюцыю жывых арганізмаў, улічваючы, што фактычна эвалюцыя ўяўляе сабой спантанныя мутацыі, якія праходзяць праз натуральны адбор. Ну, уласна кажучы, вось гэтага знешняга асяродку, знешніх вось гэтых умоваў, частку з якіх складаюць іншыя жывыя арганізмы, а другую частку і тыя геаграфічныя, кліматычныя, касмічныя умовы, у якіх мы знаходзімся. Ось, то бок, гэта таксама прагледжваецца ў тым, што большасць сістэмаў лічэння гадзінаў па ўсім свеце з'яўляецца 24-гадзіннай. Так, ёсць пэўныя выключэнні. Напрыклад, была такая халдзейская сістэма лічэння часу, калі сотні падзяляліся не на 24 гадзіны, так як мы гэта маем сёння, а на 12. Прычым на 12 не так, як гэта адбываецца ў сучасных Злучаных Штатах Амерыкі, што ў іх ёсць AM і PM 12. Не, проста гэта былі 12 больш такіх больш даўгіх гадзінаў. Але у рамках выключэння.
То бок большасць сістэмаў лічэння па ўсім свеце дастасавалася да таго, што зямля здзяйсняе абарот вакол уласнай асі прыкладна за 24 гадзіны. Першыя гадзіннікі з'яўляліся, то бок для чалавека заўсёды было вельмі важна умець распазнаць знакі, якое дае яму сонца, і ў прынцыпе сонца з'яўляецца галоўнай крыніцай, з якой мы ў прынцыпе разумеем, который, дакладней будзе сказаць, который час менавіта ёсць зараз. І таму найпрасцей для старажытных нашых продкаў было ствараць менавіта сонечныя гадзіннікі. Я вам зараз, мабыць, выведу для тых, хто жыве ў Польшчы. Гэта можа быць цікава. Ёсць такі вядомы гадзіннік сонечны ў Варшаве. Блять, дзе гэтая прэзентацыя, ты ёбаны рот. О. Я, правда, не знайшоў пакуль што пад якім адрасам можна знайсці гэта. Але каму цікава, той знойдзе. Так. Так. О. Вось. То бок тут ён выглядае так яшчэ досыць цікава. Гэта не проста нейкая палка, убітая ў зямлю, якая ў залежнасці ад вугла, пад якім падае сонца, кідае цень. Не, тут цэлая стрэлка, як вы бачыце, прыстасаваная для гэтых нуждаў. Ёсць нават азначэнне лічбамі, гэта ўсё ўмацавана ў пэўны такі узор, як частка архітэктуры. Ось, у Варшаве гэта знаходзіцца. Я думаю, можна знайсці. Гэта праблем вам не павінна скласці. Ось, першыя гадзіннікі былі такія. Вядома, што сучасныя гадзіннікі выглядаюць зусім іначай. Мы навучыліся адлічваць час самастойна, але пры гэтым, вядома, любыя такога кшталту сістэмы абапіраюцца выключна на тую інфармацыю, якую мы атрымліваем ад сонца. Ну, якую мы атрымалі ўпершыню ад сонца. Вядома, што сучасныя гадзіннікі не вымушаны беспасрэдна звяртацца да тых даных сонечных. Ось. Гэта я ўсё да чаго? Час і сонца, як ягоны галоўны прадстаўнік у нашым жыцці, з'яўляўся аб'ектам вялікага інтарэсу для людзей ва ўсе часы. Просто немагчыма сабе ўявіць ніякай арыентацыі ў прасторы без элементарных уяўленняў пра час. І гэта я зараз скажу не толькі пра, калі казаць пра сонца, гэта ж не толькі паказнік часу, гэта яшчэ і паказнік кірунку. Зноў ж такі, нам сонца, проста адзін вузяты чыннік, можа служыць крыніцай як самога часу, так і накірунку, у якім мы рухаемся. Няма нічога дзіўнага ў тым, што шматлікія народы стваралі культы сонца, і у тым ліку шматлікіх багоў, якія альбо з'яўляліся сонцам, альбо мелі тое ці іншае дачыненне да яго. Значит, ну гэта ўсё так, цікавосткі. Нас жа у першую чаргу цікавіць то што? Цікавіць, якім чынам гэтыя самыя рытмы, якія аб'ектыўна, ну, буду ўжываць гэтае пошлае слово, але проста для зручнасці у дыдактычных мэтах.
што нам цікава, наколькі вось гэтыя рухі нашай планеты вакол уласнай асі і сонца і вакол сонца уплываюць на нашае жыццё. Як гэта не дзіўна, хаця, мабыць, гэта і зусім не дзіўна з іншага пункту гледжання. Першае сведчанне аб тым, што жывыя арганізмы падлягаюць пэўным рытмічным актыўнасцям, то бок адказ на змену дзень-ноч, мы атрымалі ад раслінаў. І адным з першых такіх добра задакументаваных выпадкаў такіх рухаў з'яўляецца сведчанні аднаго з камандзіраў Александра Македонскага, які называўся Андрасфен Стасаса. Стасаса, як Простаса. Ось. Ну, гэта я жартую. Андрасфен Стасаса з Тасаса. Ён апісаў рухі тамарындавага дрэва, тамарында індыйскага. Зараз я вам таксама пакажу гэтую расліну. Тамарынд індыйскі. Тамариндус индика по латыни. Во. Такое дрэўка. І што заўважыў гэты камандзір, што лісце гэтага дрэва яны падымаліся ў дзень, а апускаліся ўночы. Гэта адбывалася на рытмічнай аснове. Дарэчы, у сённяшніх рэаліях абсалютна няма ніякай нужды ў тым, каб шукаць тое самае тамарындавае дрэва, тамарынд індыйскі. Дастаткова проста паглядзець на звычайную хвасолю. Хвасоля. Хвасоля, якая будзе выконваць абсалютна тыя ж самыя рухі. Вось гэта бачна на здымках. Вы можете заўважыць, што 11 АМ, то бок 11 гадзіна дня, лісце прыпаднятае ўгару, наступае вечар, 11 ПМ, то бок 11 вечара, лісце апускаецца. Зноў маем 11 АМ, лісце падымаецца, 11 ПМ, лісце апускаецца. Як толькі наступае цемра, лісце апускаецца. І ў прынцыпе гэта мае сваё функцыянальнае значэнне, бо падыманне лісця падвышае тую плошчу кантакту са святлом, якая прыводзіць проста да больш эфектыўнага фотасінтэзу. А ўночы, дарэчы, цікавае пытанне, навошта апускаць лісце ўначы. Цалкам магчыма, што проста для падтрымання тургару, то бок гэтага ціску, каб расліна трымала гэтае лісце ў пэўным такім падвышаным стане, патрэбны ўсё ж такі затраты энергіі, а гэта не карысна, таму нанач можна проста апусціць. Ну, навошта старацца, калі святла і так няма. То бок кожны з вас можа правесці падобны эксперымент, вырасціць у сябе ў кватэры хвасолі і паназіраць за рухамі лісця. Але, зноў ж такі, ну, наколькі могуць быць цікавымі такія назіранні, праўда? Ну, я думаю, не трэба нават звяртацца да нейкіх канкрэтных пісьмовых крыніцаў, як я зараз гэта зрабіў, там да нейкіх камандзіраў Македонскага. Любы абсалютна сельскі гаспадар, любы абсалютна фермер назіраў падобныя паводзіны тых раслінаў, якія ён гадаваў. Просто вядома, праз сваю неадукаванасць, праз сваю непісьменнасць ён гэта не мог зарэгістраваць належным чынам і да нас давесці. Гэта сітуацыя-то падобная насамрэч да той, якую мы маем з тэорыяй эвалюцыі. Таму што селекцыяй, напрыклад, жывёлаў займаліся нашыя продкі проста стагоддзямі. Для іх было абсалютна натуральным, што адны формы відаў могуць ператварацца ў іншыя формы. І абсалютна, ну, вельмі так мала падобныя на сваіх арыгінальных продкаў. Яны проста гэтым займаліся, але, ну, ніколі не задумваліся над тым, каб гэта неяк абагульніць і запісаць, уж тым больш. Таму, так,
розныя назіральнікі у розныя часы і хутчэй за ўсё задоўга да Александра Македонскага і абсалютна любых іншых цывілізацыяў людзі назіралі за прыродай, нават калі яны не былі фермерамі. Зноў ж такі, калі яны былі паляўнічымі і збіральнікамі, так ці іначай, ім прыходзілася вельмі пільна сачыць за ўсімі тымі знакамі, якія давала ім прырода, у тым ліку і такія рэчы, як падыманне і апусканне лісця раслінамі. Што цікава падкрэсліць, што цікава заўважыць, што ўпершыню было зроблена, гэта даследаванні, якія правёў зноў ж такі, у першую чаргу гэта тыя рэчы, якія заўважалі Гіпакрат і Гален. Гіпакрат гэта айцец медыцыны, вядомы грэцкі, які зрабіў істотны ўнёсак у медыцыну. Гален гэта трохі пазнейшы дзеяч, які з'яўляецца такім айцом анатоміі, хаця ягоны інструментарый быў досыць абмежаваны, тады нельга было нават рабіць ускрыцця, дысекцыі трупаў. Таму вось гэтыя даследаванні анатамічныя былі досыць ускладненыя. Але я чаму пра гэтых двух персанажаў згадаў, пра Гіпакрата і Галена, абодва яны заўважалі рытмічнасць таго, як бягуць хваробы, то бок любая там якая-небудзь застуда мае свае перыяды так званых, напрыклад, параксізмаў, то бок выпадкаў рэзкага выбуху сімптомаў, якія паўтараюцца з рытмічнасцю. Так, то бок медыцынскі аспект тут таксама прысутнічае, таксама медыкі розных часоў заўважалі, што людзі таксама падлягаюць гэтым рытмічным зменам у стане хваробы як мінімум, тое, што іх найбольш цікавіла проста. Але зноў ж такі, гэта ўсё на ўзроўні проста назіранняў, і эксперыментаў тады ніхто ніякіх не праводзіў, ніхто не збіраўся раскласці, рэдукаваць гэтыя самыя рухі, зразумець іх прычыну, іх крыніцу насамрэч, таму што адразу паўстае пытанне: добра, мы бачым, што гэтае самае лісце падымаецца дзень і апускаецца ўночы. Але ці мы можам быць упэўненыя, што ўсе гэтыя рухі адбываюцца пад уплывам знешніх чыннікаў? Мабыць, калі б святла, вось этой змены святла цемрай не існавала, яны працягвалі б рухацца падобным чынам. Магчыма, святло і цемра гэта проста супадзенне, якое мы заўважылі і звязалі вось гэтыя дзве падзеі, якія насамрэч паміж сабой ніякага стасунку не маюць. Вось напішыце ў чаце, дарэчы, як вы думаеце, ці ёсць нейкія унутраныя прычыны, па якіх расліна можа падымаць і апускаць лісце, альбо чалавек можа хвараваць з рытмічнымі праявамі гэтай самай хваробы, ці гэта ўсё ж такі знешні абсалютна ўплыў, напрыклад, які задаецца сонцам. Напішыце ў чат вашае меркаванне. Вось, я, дарэчы, пакуль пачытаю, што вы пісалі мне на конт, што вы мне пісалі з прыпіскай Маргінез. Маргінез, доброго вечора, скажіть, будь ласка. Бля, иди нахуй. Я сказал, я буду отказывать на пытанне не по теме, пасля лекцыі толькі. Окей, я гляжу, вы асабліва нічога не написали. Добра. Значыцца, пытанне, якое я паставіў, цікавіла ў тым ліку даследчыкаў, якія ўпершыню назіралі падобныя падзеі, феномены яшчэ вельмі шмат стагоддзяў таму. Напрыклад, пачатак такіх даследаванняў паклаў французскі, здаецца, батанік у 18 стагоддзі
Жан-Жак де Міран. Значыць, што ён зрабіў? Якая была мэта ягоных даследаванняў? Што яго цікавіла? Менавіта тое, што я агучыў. То бок, пытанне стаіць так. Ці існуюць эндагенныя механізмы рэгулявання рытмічнасці? Ці існуюць тыя самыя ўнутраныя гадзіннікі, якія прымушаюць расліну рухацца рытмічным чынам? Што ён зрабіў? Ён эксперыментаваў на мімозе, на сарамлівай мімозе. Такая раслінка, зараз я вам яе таксама пакажу. Мабыць, хтосьці з вас яе бачыў. Досыць цікавая такая раслінка. Калі яе крануць пальцам, альбо просто механічна ўздзейнічаць на ейнае лісце, яно пачынае складвацца. Але робіць яно так не толькі ў адказ на механічнае ўздзеянне, а ў тым ліку у адказ на змену часу. І значыць, што зрабіў гэты Жан-Жак де Міран? Ён узяў гэтую самую мімозу і памясціў яе ў умовы. Так, это я прыбіраю. Ён памясціў яе ва умовы абсалютнай цемры. То бок, я ўжо не памятаю, гэта быў нейкі падвал ці падобнага кшталту рэч. Ён памясціў там гэтую расліну, то бок пазбавіў яе любых рытмаў, задаваных сонцам, вось этой самай змены фазы святла і фазы цемры. І хацеў пабачыць проста, ці гэтыя самыя рухі у расліны застануцца у рэшце рэшт. І апынулася, што расліна сапраўды выконвала тыя самыя рухі, якія яна выконвала. Ты зачапіла маю радзімую, гэта подла звару бульбу табе запіхаю далей у горла. За стэрэатыпы я разнясу цябе ў трэскі. Так, чамусьці алерт не прайграўся да канца. Вітаю. Прывітанне. Я так разумею, ты новичок нейкі? А, не, ты как это аккурат не новичок, але вітаю таго, хто падпісаўся. У нас тут лекцыя зараз па хронабіялогіі, таму на пытанні, якія не тычацца лекцыі, я буду адказваць пасля яе. То бок ён пабачыў, што расліна працягвае выконваць рухі без уплыву змены асвятлення. Але ён не праінтэрпрэтаваў так, як хацелася б нам з сучаснага пункту гледжання. Ён падумаў, што падобнага роду змены маглі б, у прынцыпе, быць выкліканыя тым, што расліна пэўным чынам яна запомніла тыя самыя змены святла на цемру, якія былі зададзеныя ёй раней. І падобным чынам немагчыма было сцвердзіць, ці існуюць нейкія эндагенныя механізмы рытмічнасці. То бок тады яшчэ былі такія сумневы, што гэта магла быць памяць. Ну і сапраўды, падобнага роду эксперымент, так як ён быў пастаўлены, ён яшчэ не сведчыць аб тым, што расліна сама па сабе, без уплыву сонца і іншых чыннікаў, можа захоўваць перыядычнасць у сваіх паводзінах. Дарэчы, падобныя эксперыменты пазней яшчэ рабіліся і Луі Дуамелем Думансо. Гэта, не памятаю, адкуль ён канкрэтна паходзіў. Таксама батанік, ён быў студэнтам де Мірана. Француз гэта ўсё хутчэй за ўсё. Ён выканаў эксперымент, у якім ён забяспечыў расліне не толькі пастаянства асвятлення, то бок поўная цемра, а яшчэ і тэмпературнае пастаянства, то бок абсалютна ўсе гэтыя чыннікі, якія маглі б пэўным чынам сведчыць аб змене часу, знешнія такія, яны былі выключаныя, і расліна ўсё роўна захоўвала рытмічнасць
тая самая мімоза сарамлівая. Хаця зноў ж такі, як я ўжо сказаў, такім чынам немагчыма сцвердзіць, ці сапраўды існуе эндагенны механізм, ці проста расліна нешта такое запомніла і прыцягнула проста па інерцыі выконваць тыя самыя рухі. Падобныя эксперыменты праводзіліся на раслінах, таму што гэта прасцей за ўсё было проста выканаць. Вядома, існавалі рознага кшталту лекары, якія працягвалі справу яшчэ Гіппакрата і Галена, заўважалі рытмічнасць працякання хваробаў, самага рознага кшталту даследчыкі, але галоўным чынам яны не праводзілі проста эксперыментаў, якія маглі б пацвердзіць верагоднасць такіх думак. Зноў ж такі, некаторыя з іх лічылі, што мае месца падобная эндагеннасць. Напрыклад, лекар Гуфелянт, які заснаваў свой час, дарэчы, навукі геронталогію, якую ён называў макрабіётыкай. Такая навука аб даўгавечнасці, якая нам магла б дазволіць проста доўга жыць, скажем так. Значыцца, лекары заўважалі падобныя тэндэнцыі, але пра канкрэтныя эксперыменты казаць не прыходзіцца. Тое, што сапраўды прывяло даследчую супольнасць да разумення эндагеннасці рытмаў, то бок першаадкрыўцам эндагенных рытмаў у раслінаў быў Агюстен Піран де Кандоль. Таксама ботанік, які займаўся даследаваннямі падобнымі да таго, што рабіў Дэ-Міран, але не ў сталай цемры, толькі ў сталым асвятленні, то бок расліна знаходзілася пад пастаянным святлом. І акрамя таго, што ён пабачыў гэтыя самыя рытмы, якія захаваліся, ён зарэгістраваў іхнюю даўжыню, і апынулася, што яна адрозніваецца ад перыядычнасці вярчэння зямлі вакол сваёй уласнай асі. Там атрымалася разбежка, хоць і невялікая, але істотная. Па-мойму, 23 і 9 замест 24. Па-мойму, так. То бок там разбежка ў 6 хвілінаў. І на аснове гэтага было сцверджана, што сапраўды існуюць пэўныя эндагенныя механізмы, якія дазваляюць расліне нават ва ўмовах, калі сонца пастаянна пячэ альбо ўвогуле не пячэ, захоўваць рытмічнасць паводзінаў. То бок Дэ Кандоль з'яўляўся першаадкрыўцам эндагенных рытмаў. Жывыя арганізмы не проста адлюстроўваюць тое, што адбываецца з імі навокал. Яны і задаюць свае матывы ў гэтай гісторыі. Але зноў ж такі, гэта мы ўвесь час размаўлялі з вамі пра расліны. Вельмі малая частка людзей у інтэрнэце і нават сярод неўрабіёлагаў цікавіцца тым, што там у гэтых раслінаў адбываецца. Нам цікава, што ж, з намі з жывёламі-то нахуй, як з намі справы абстаяць, таму што, добра, расліны маюць там нейкія свае эндагенныя механізмы, дык што з людзьмі? Людзьмі адзінае, што рэгістравалася ўвесь час, гэта толькі хваробы, і тое, што хваробы маюць цыклічнасць, але зноў ж такі, мабыць, гэта проста хвароба прыўносіць у нас пэўныя змены, і гэта проста рытмічнасць хваробы, а людзі ніякай эндагеннай рытмічнасці не маюць абсалютна. Як гэта праверыць? Пачаліся эксперыменты, насамрэч гэта 19 стагоддзе ўжо бліжэй, калі даследчыкі пачалі
мерыць сваю ўласную тэмпературу, то бок яны праводзілі эксперыменты фактычна на саміх сябе. Гэта не тое, каб складана, любы з вас можа падобнае нешта зладзіць. Я вам покажу, дарэчы, зараз. Покажу, дарэчы, зараз, як гэта выглядае. Адзін з такіх запісаў. Значит, тут кожная, я не памятаю колькі, атрымліваецца 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кожную гадзіну, здаецца, ў гэтым выпадку мералася тэмпература і назіралася вось гэтая самая рытмічнасць, то бок паступовая змена. І бачна, што тэмпература знаходзіцца на такім, з чаго тут пачаць, графік, як вы бачыце, пачынаецца з 1 PM, то бок гэта гадзіна дня, тэмпература расце да вечара, і уночы паступова даходзіць да мінімуму каля 7 гадзіны раніцы, і потым зноў пачынае расці, і потым зноў абніжаецца ноччу. Агулам днём тэмпература падвышаецца і паступова ноччу абніжаецца. І вы гэта бачыце, такім режиме паўтаральным, то бок тут адлюстраваныя не 24, а 48 гадзінаў. Падобныя паттерны адбываюцца пастаянна. Калі мы працягнулі гэты графік, мы б маглі у гэтым пераканацца. Дарэчы, пра што я забыў сказаць у гэтым сэнсе, што назіралі у рамках яшчэ эксперыментаў з раслінамі, што у абсалютнай цемры альбо ў абсалютным асвятленні, такім, то бок усталасці асвятлення, захоўваецца не проста рытм, а такі свабодна бягучы рытм. То бок, умоўна кажучы, калі расліна ідзе спаць, грубо кажучы так, зантрапалігізуем расліну, калі яна ідзе спаць 12 гадзіне ночы, то наступны раз яна будзе ісці спаць а гадзіне ночы, потым а другой гадзіне, ну і гэтак далей. Безумоўна, гэта так не адбываецца на такім вялікім маштабе, каб сапраўды па гадзіны гэта лічылася, але гэты самы цыкл, ён перасуваецца, але застаецца з той же самай даўжынёй. І рытмічнасць захоўваецца, проста яна так трошачкі з'язджае. Гэта тое, што называецца свабодна бягучы рытм. Вось, значыцца, з тэмпературай апынулася, што адбываецца абсолютна тое ж самае. І калі далей падобныя даследаванні праводзіліся на жывёлах гэта таксама не тое, каб складана правесці, то бок вы мерыце актыўнасць жывёлаў, напрыклад, звязаную з выкарыстаннем гульняў, такіх гульнявыя механізмы, калі пацукоў, напрыклад, трымаюць у іхніх клетках, ім даюць пэўныя прыблуды, такія лялькі, цацкі, каб яны з імі ўзаемадзейнічалі. Вось і вы мерыце гэтыя самыя ўзаемадзеянні. І для пацукоў, напрыклад, якія з'яўляюцца начнымі жывёламі, назіралася, што актыўнасць падвышаецца ўночы і абніжаецца ў дзень. І падобныя даследаванні яны праводзіліся на самых розных арганізмах. Вось першым, хто правёў такога кшталту даследаванняў, быў Мейнард Джонсон. Ён даследаваў беланогую мыш. Мыш беланогая.
Так, а что там, музычка-то выключилась? Зараз мы подключим что-нибудь. О, нормально. А мышь, вот это та самая белоногая мышь. Перед вами знакомьтесь, мышь. Мышь. Яна мышь, и яна... Я гэта не дзіўна беланогая. І ў гэтай самай мышы назіралася рытмічнасць актыўнасці. Ось тут нават у днях што мы тут бачым, дарэчы, я так гэты графік падрабязна не аналізаваў. Тут бачна, што назіраецца рытм той самы свабодна бягучы, як ён выглядае, перад вами зараз знаходзіцца. То бок спачатку тут, дарэчы, як гэта атрымліваецца, тут быў адзін запіс на дзень, то бок ён мераў даўжыню гэтага самага гэтай самай фазы актыўнасці. І гэта, не, здаецца, гэта так, гэта ён мерыў, па-мойму, пачатак фазы актыўнасці. Вось, это яно. І вы бачыце, што паступова гэты самы пачатак актыўнасці ён спазняўся. То бок спачатку гэта была 4 гадзіна дня, і паступова гэта была 6, гэта была 8, ну і так вось да 8 дайшло, больш-менш. І гэта на працягу 1 месяцу. Такім чынам было даведзена існаванне эндагеннай рытмічнасці і ў жывёлаў у тым ліку. Мейнардам Джонсонам на прыкладзе беланогай мышы. Вось яна перад вами, яна беланогая, яна, як я ўжо сказаў, мыш. Дарэчы, што варта абмеркаваць зараз з вами, я вам паказаў некалькі графікаў з тым, як выглядаюць прыблізна рытмы, пра якія мы з вами тут кажам. Я думаю, вы заўважылі, што яны не тое, каб вельмі роўныя, яны не выглядаюць як сінусоіды, таму што у размове пра біялагічныя сістэмы ніколі не бывае абсалютна ідэальнай пастаяннасці. Але у тым жа 19 стагоддзі з'явілася такая тэорыя. Ось это картинка з падручніка. Так. Пачаў граць Эдельвейс, я боюсь такую музыку слухаць на стрымах. Давайте мы вось вернемся до клясыкі. Так. З'явілася ў 19 стагоддзі такая цудоўная тэорыя біярытмаў, якая сцвярджае, што чалавек пры нараджэнні запускае 3 паралельныя рытмы. Там, па-мойму, гэта быў рытм духоўны, рытм ментальны і рытм фізычны. І кожны з гэтых рытмаў мае сваю перыядычнасць. І, адпаведна, у тыя моманты, калі гэтыя самыя рытмы перасякаюцца, мы павінны назіраць пэўныя такія важныя падзеі ў чалавечым жыцці. Ну і, адпаведна, трэба дастасоўвацца да гэтых самых рытмаў, трэба прымаць, напрыклад, нейкія рашэнні ў адпаведны момант свайго жыцця, альбо адмовіцца ад рашэнняў, таму што рытмы неяк дзіўным чынам перасякаюцца ў адпаведным моманце. Наколькі вы можете разумець, гэта не мае ніякага дачынення да рэчаіснасці, то бок гэта проста такая новая ітэрацыя гараскопаў, тэорыя аўтарства Фліса і Свабоды.
Яна уводзіць такое ўяўленне пра цыклы, якое будзе памылковасць якога будзе відавочна абсолютно любому біёлагу, які ў прынцыпе калі-небудзь у сваім жыцці бачыў, як выглядае інфармацыя, ну не інфармацыя, а так скажем даныя, як выглядаюць даныя, якія мы счытваем з жывых арганізмаў. Я вам ужо прыводзіў прыклады раней, яны не выглядаюць як сінусоіды. Нават калі б мы хацелі дастасаваць гэтыя самыя рытмы да сінусоідаў, у нас бы гэта не атрымалася. Мы павінны былі б ствараць асіметрычныя такія графікі, якія папісвалі зменнасць тых ці іншых параметраў. А як сінусоіда гэта ніколі не выглядае абсалютна, то бок гэта не характэрна для ніводнага біялагічнага працэсу. Што не вазьмі. Так ці іначай пэўная асіметрыя будзе, няма ніякага пастаянства. Гэтая тэорыя, яна акурат і цвердзіла, што гэтыя самыя рытмы яны маюць дакладна акрэсленую фазу. Там 21, 22, 23, по-моему, дні. Я могу памыляцца ў канкрэтных лічбах. І трэба было сачыць там за канкрэтным спалучэннем іх пастаянна. Вось. Дарэчы, што тычыцца самой ідэі гараскопаў і астралогіі, мне вельмі падабаецца, як Фейерабенд у адной са сваіх працаў, здаецца, гэта было у навуцы ў вольным грамадстве, ён разважае над тым, што астралогія можа ў сябе змяшчаць насамрэч досыць здравую ідэю таго, што у залежнасці ад таго, у які перыяд году нарадзіўся чалавек, ён можа валодаць рознымі такімі дэфолтна заданымі якасцямі характару. Ну, у тым ліку характару, але не толькі. І гэта выглядае цалкам лагічна, таму што, у прынцыпе, ну, асабліва гэта тычыцца такіх ранейшых перыядаў гісторыі, калі сувязь з прыродай была беспасрэдная, дзіцяці, якое нараджаецца зімой, будзе проста відавочна адрознівацца ад дзіцяці, якое нарадзілася летам. І не толькі таму, што вакол снег, калі мы кажам пра зіму, а жанчына летам нараджае ў цалкам спрыяльных такіх мяккіх умовах. Не толькі, проста чыста праз натуральны адбор зімой будуць выжываць дзеці нашмат больш трывалыя, нашмат больш здаровыя, чым летам. Летам можна нарадзіць любога байструка, а зімой выжыве наймацнейшы. Таму цалкам адэкватна чакаць ад асобы, народжанай зімой, мацнейшага здароўя і мацнейшай і ў тым ліку псіхічнай арганізацыі. Вось, то бок такая невялікая аргументацыя на карысць астралогіі, хаця вядома, што зноў ж такі я звяртаю вашу ўвагу, нягледзячы на тое, што пэўны прынцып, які ляжыць у аснове гэтай усёй гіпатэкі, ён мае месца, але гэта не значыць, што мы маем дачыненне з канкрэтна акрэсленымі працэсамі, якія можна азначыць чырвоным колерам, чырвоным алоўкам абвесці ў календары. Не. І са стварэннем сучаснай медыцыны тыя адрозненні, якія я раней апісаў паміж дзецьмі, народжанымі ў розныя сезоны, могуць проста нівелявацца. Але ўсё роўна гэта з'яўляецца цікавай галіной для даследавання. Я тут знаходжуся на баку людзей, якія не збіраюцца высмейваць старажытныя практыкі таго, што вось, паглядзіце, такія дурныя людзі, яны думалі, што палажэнне зораў на небе можа пэўным чынам паўплываць на стан жывога арганізму. Але, у нас луна як бы перамяшчаецца, і ў залежнасці ад яе палажэння мы назіраем прылівы і адлівы, гэта нікога як бы не смучае. Чаму, напрыклад, падобныя рухі нашых бліжэйшых спутнікаў альбо іншых касмічных аб'ектаў не маглі паўплываць на
на чалавечае жыццё. Мне, напрыклад, не зразумела, чаму гэтая галіна даследаванняў павінна заставацца без увагі. То бок, зноў ж такі, астралогія і гараскопы гэта ўсё шарлатанства, але той прынцып, на якім яна заснаваная, у прынцыпе можа з'яўляцца, ну, выбачаюся за таўталогію, цікавым аб'ектам для даследавання ў рамках такой дысцыпліны, як хронабіялогія. Ось. Але, як я ўжо сказаў, тэорыя біярытмаў і гараскопы ніякага дачынення да сучасных уяўленняў пра біярытмы не мае. Калі вы калісьці бачылі падобнага кшталту аповеды ў садсетках, такія пасты, я таксама сустракаўся, дарэчы, што нібыта пасля нараджэння у арганізме чалавека запускаецца нейкі гадзіннік патаемны, проста вось як па шалчку пальцамі, і спыняецца, і працуе з дакладнай перыядычнасцю і спыняецца пасля смерці. Не, гэта адбываецца не так. Это адбываецца дакладна так же сама, як гэта мы бачым ва ўсіх жывых сістэмах, з пэўнымі адхіленнямі, з пэўнымі недакладнасцямі. Але ўсё ж такі, нагадаю, эндагеннасць гэтых рытмаў была даведзеная. Нават у такіх простых эксперыментах, якія я вам прадставіў, дзе даследаваліся рухі лісця у раслінаў, альбо там тэмпература, скажем, альбо там, ну, просто фізычная актыўнасць у тых жа самых грызуноў. Нагадаю, што ва ўсіх выпадках апісаных умовы светлавыя, тэмпературныя, ціскавыя былі пастаянныя. Вядома, на гэтым усё не скончылася. На гэтым усё не скончылася, таму што ў 20 стагоддзі было праведзена шмат працаў, якія тым ці іншым чынам паўтаралі даследаванні раней апісаныя. Рабіліся замеры на малпах, рабіліся, нават былі эксперыменты, якія даводзілі існавання рытмічнасці ў росту бактэрыяў. Хаця на сённяшні момант мы не можам цвердзіць, ці з'яўляецца гэтая рытмічнасць эндагеннай. Ну, прынамсі, мы ведаем пра цыанабактэрыі. Гэта такія бактэрыі, якія валодаюць здольнасцю да фотасінтэзу. Вось у іх ёсць сапраўды тая самая эндагенная рытмічнасць, якая генетычна таксама абгрунтаваная ўжо была. Але пра большасць бактэрыяў мы гэтага не ведаем. Што важна падкрэсліць, гэта тое, што ў 20 стагоддзі хронабіялогія, яна фактычна набыла такую моц дысцыпліны, то бок яна вылучылася з усіх астатніх як асобная галіна даследаванняў. І такім першаадкрыўцам, піянерам у галіне хронабіялогіі быў Юрген Ашоф, нямецкі даследчык. Я вам яго выведу на экран. У прынцыпе, зараз выведу такіх галоўных дзеячоў 20-го ўжо стагоддзя. Так, Ашоф. Хальберг. І Пітендрих. Що я пропустив, іншалах маргінез. У нас лекція по хронобіології. Ось, Юрген Ашоф. Акрамя таго, што ён заклаў фактычна пачаткі хронабіялогіі як дысцыпліны, што з цікавага, ён праводзіў эксперыменты на людзях. Яны былі добраахвотныя, але цікавыя з якога пункту гледжання. Ён змяшчаў групу людзей у бункеры пад зямлёй, дзе не было, вядома, ніякіх абсалютна паказчыкаў змены часу пад зямлёй. Вось там сонца, зноў ж такі тэмпература, цісненне, ўсё было на пастаяннай аснове. Ён ім дазволіў проста весці свой прывычны лад жыцця
ну, там не было сталай цемнаты, вядома, таму што гэта просто прывяло б да таго, што мы хутчэй за ўсё пасляпілі гэтых даследуемых людзей. Ён ім дазволіў уключаць святло, калі ім трэба было. Ось, і так паступова, ну, у іх не было гадзіннікаў, вядома, каб яны не маглі арыентавацца па часе знешнім. І Юрген Ашов заўважыў, што назіраецца вось той же самы свабодна бягучы рытм, то бок людзі паступова казаліся спаць усё пазней, але з той же самай працягласцю свайго дня. Вось. Такі вось цікавы бункерны даследчык быў у 20 стагоддзі Юрген Ашов. З ягоных працаў у тым ліку, але не толькі, выводзяцца два іншыя даследчыкі. Франц Хальберг, гэта ён злева. І Колін Пітендрых. Справа зараз яго бачыце. Дарэчы, каму цікава, у яго, у Пітендрыха, ёсць таксама запісаная лекцыя на Ютубе пра гісторыю хронабіялогіі. Ён там на трошкі іншыя аспекты звяртае ўвагу. Ну і ён распавядае пра ўсё гэта як удзельнік падзеяў. Каму цікава, я магу таксама даслаць у тэлеграм пазней. Што цікава, вось гэтыя персанажы, якіх я вам знізу паказваю зараз, яны адзін аднога не тое каб вельмі любілі. Яны стварылі фактычна дзве хронабіялагічныя школы у канцы 20-го стагоддзя. То бок злева вы бачыце Франца Хальберга, гэта быў прадстаўнік школы храном па аналогіі з геномам. Гэта была школа, якая займалася практычнымі даследаваннямі у галіне хронабіялогіі, то бок іх у першую чаргу цікавіла тое, як гэтыя самыя рытмы адбываюцца, вось іхнія знешнія праявы і як гэтыя веды пра рытмы можна выкарыстаць у медыцыне, скажам. Ну, вось вельмі папулярная сфера у хронамедыцыне гэта такая хронаанкалогія, то бок уплыў таго, як, напрыклад, праца зменамі можа ўплываць на стан здароўя, вось на развіццё анкалогіі, наколькі начныя змены альбо ўвогуле страх такі, як што чалавек, напрыклад, працуе адзін тыдзень у ноч, потым яшчэ тыдзень у дзень, і гэта пастаянна змяняецца. Гэта абсалютны пиздец. Вось гэтым займаліся прадстаўнікі школы храном, якую заснаваў Франц Хальберг. А справа вы бачыце Коліна Пітендрыха, які заснаваў школу гадзіннікі. І школа гадзіннікі, тое, што называецца клакс, займалася галоўным чынам менавіта механізмамі. Іх цікавіў фундаментальны аспект хронабіялогіі, то бок тое, якім чынам гэтыя самыя гадзіннікі ўнутраныя ў прынцыпе працуюць. І да гэтай школы належаць такія цікавыя адкрыцці, як фізіялогія, структура ў нашых мазгах, якія адказваюць за генерацыю рытмаў, генетычныя аспекты гэтай самай рытмічнасці. Дарэчы, у 2017 годзе Нобелеўку далі 3 даследчыкам за адкрыццё генетычных механізмаў унутраных гадзіннікаў. Фактычна гэта прадстаўнікі той же самай школы гадзіннікаў, якую заклаў у свой час Колін Пітендрых. У наступных сваіх лекцыях я буду перыядычна звяртацца да адкрыццяў гэтых і розных іншых даследчыкаў. Вядома, у одну лекцыю немагчыма проста змясціць усю гісторыю хронабіялогіі. На сённяшні
я стараўся зрабіць акцэнт на тым, каб вы зразумелі, што вось адной са сцежак такой адным з наратываў хронабіялогіі у прынцыпе на працягу гісторыі з'яўлялася шуканне эндагеннага механізму рытмічнасці, вось гэтага цыркаднага механізму, менавіта які паходзіць з нейкіх унутраных уласцівасцяў арганізму, а не з таго, што ён атрымлівае ад розных знешніх чыннікаў. Хаця гэтыя самыя знешнія чыннікі таксама могуць синхранізаваць нашы эндагенныя рытмы. І пра гэта мы таксама будзем размаўляць, там абсалютна іншыя ёсць розныя гісторыі, калі, напрыклад, эндагенныя рытмы у неўрабіялогіі звязаныя галоўным чынам з тым, што была адкрытая такая структура, як SCN, suprachiasmatic nucleus, то бок супрахіазматычнае ядро. Хто не ведае, у нас зрокавыя нервы, якія бягуць ад нашых вачэй, крыжуюцца. І невядома да канца, чаму, якое функцыянальнае значэнне у гэтага крыжавання, але факт астаецца такім, што зрокавыя нервы гэта другая пара чэрапна-мазгавых нерваў, першая пара гэта нюхальныя нервы, ось зрокавыя гэта другая. І над гэтым скрыжаваннем нашых зрокавых нерваў існуе такая малюсенькая структура, якая называецца супрахіазматычнае ядро альбо ядры, яна парная, якая з'яўляецца генератарам, галоўным генератарам рытмаў у нашых арганізмах і ў арганізмах у прынцыпе пазваночных усіх жывёлаў. Окей, мабыць, не ўсіх жывёлаў. Мне зараз, дарэчы, складана сабе ўзгадаць, калі канкрэтна ўпершыню з'яўляецца гэтае самае супрахіазматычнае ядро. Трэба будзе пацікавіцца на наступны раз, таму што ў наступны раз хутчэй за ўсё буду распавядаць пра SCN больш падрабязна. Так. Гэта галоўны даўца гэтых самых рытмаў, але не адзіны. Таксама мы будзем казаць з вамі ў тым ліку пра шмат асцылятарную тэорыю, так званую. То бок генератараў гэтых самых рытмаў у нашых мазгах, і не толькі ў мазгах, насамрэч, ва ўсім нашым целе досыць шмат. Проста не ўсе яны настолькі моцныя, як SCN. Калі казаць пра ўплыў знешніх чыннікаў, мы будзем з вамі размаўляць пра шышкападобнае цела. Вельмі цікавая структура, якой у розныя часы прыпісваліся самыя загадкавыя містычныя функцыі. Напрыклад, Дэкарт лічыў, што гэты самы эпіфіз, адной з структураў якога з'яўляецца шышкападобнае цела, з'яўляецца тым месцам, у якім наша матэрыяльная прырода сутыкаецца з прыродай духоўнай. Таму што гэта структура не парная, такая адна з нешматлікіх у нашых мазгах, і знаходзіцца ў досыць такім цікавым месцы, таксама звязаным з тым ліку са зрокам. Карацей, будуць асобныя лекцыі ў нас, на якіх мы пагаворым пра эпіфіз, пра мелатанін, як адзін з галоўных актораў у гэтым тэатры уплыву сонца на нашы эндагенныя рытмы. І у тым ліку гэта будзе цікава, я думаю, многім тым людзям, якія маюць парушэнне сну, якія ўжываюць мелатанін, наколькі гэта бяспечна, наколькі гэта эфектыўна. У прынцыпе, што гэта такое мелатанін, якія іншыя і нават псіхадэлічныя рэчывы вырабляюцца ў нашым эпіфізе. Гэта будзе асобны матэрыял на тэму таго, якую ролю святло гуляе у нашай рытмічнасці, якая задаецца эндагенна, я ўжо сказаў. Дарэчы, пра эндагенную рытмічнасць, зноў ж такі, у рамках яшчэ і лекцыі пра SCN будзе шмат
і пра генетыку мы з вами пагаворым, і пра ўсю хуйню пра фізіялогію. Тое, што я вам зараз сёння распавядаў, гэта проста самыя наглядныя прыклады, якія могуць давесці нам, што гэтыя самыя эндагенныя механізмы існуюць. Вядома, больш дакладныя сведчанні з'явіліся пазней, вось менавіта ў 20 стагоддзі, і пра гэта мы будзем з вами размаўляць. Таксама мы пагаворым пра несветлавыя сінхранізатары, такія як, напрыклад, ужыванне ежы альбо сацыяльныя кантакты, якія ў сваю чаргу таксама гуляюць істотную ролю, проста трошкі меншую, чым святло, але не нулявую. Пагаворым з вами, безумоўна, і пра сон. Ну як жа ж, блядь, без размовы пра сон? Таму што, блядь, сны гэта проста цікава. І лекцыя па сну можа быць цікава нават людзям, якіх агульна не цікавіць хронабіялогія як дысцыпліна, але было б цікава даведацца пра фізіялогію сну і пра сны. Пра сон і сны гэта розныя рэчы. Адна справа апісваць сон як фізіялагічны працэс, іншая справа апісваць сны, сновідзенні. Ці маецца ў іх нейкая функцыя, у тым ліку эвалюцыйнае значэнне. Будзем з вами ў рамках курсу таксама абмяркоўваць. Абмяркуем сувязі хронабіялогіі з медыцынай. Я ўжо сказаў, што вялікую ролю нашы ўнутраныя гадзіннікі гуляюць у тым, наколькі моцна праяўляецца анкалогія, але гэта таксама можа ўплываць і на дэпрэсію, і на розныя іншыя хваробы. Хронамедыцына будзе разглядацца ў рамках гэтага ж самага курсу. Ну, ў прынцыпе, здаецца, ўсё. Я акрэсліў галоўныя тэмы, якімі мы будзем з вами займацца. Эндагенныя рытмы, экзагенныя чыннікі, святло, несветлавыя фактары, сон, сны і медыцынскі аспект. Тэзісы, якія трэба галоўныя вынесці з сённяшняй лекцыі, гэта, па-першае, што хронабіялогія ўжо даўно сфармавалася як асобная дысцыпліна. Гэта не проста нейкая зацікаўленасць ботанікаў з 18 стагоддзя. Гэта дысцыпліна, у рамках якой было даведзена, што існуюць не толькі адлюстраванне рухаў сонца у нашых арганізмах, але таксама і эндагенныя гадзіннікі, унутраныя гадзіннікі, якія кіруюць фактычна ўсёй нашай дзейнасцю. Гэта можа на першы погляд выдавацца нязначным, але амаль, не ведаю, здаецца, каля 40% жыцця мы праводзім у сне. І было б няблага разабрацца, чым выкліканая такая зменнасць і рытмічнасць, і як яна працуе, і якім чынам мы можам на яе паўплываць, як мы можам на яе паўплываць у выпадку, калі назіраецца пэўная паталогія такой зменнасці, такой рытмічнасці. Вось. Эндагенныя рытмы. Эндагенныя рытмы — гэта тое, што я хачу, каб вы вынеслі з сённяшняй лекцыі. Вось, я адкрыты зараз для вашых пытанняў. У нас ёсць час, каб на іх адказаць. Так, спачатку пашукаю штосьці па тэме. Такс. Бункерны дзед, пачаток. Менавіта, гэта вось наш бункерны дзед. Гэта бункерны дзед здаровага чалавека. Юрген Ашов, нямецкі хронабіёлаг. Так, цыкл кабет у бункеры не змяніўся, жанчын.
Вось пра гэта не ведаю, дарэчы. Ну, глядзі, у выпадку цыклу жанчынаў там трэба казаць пра шырэйшы аспект. То бок, глядзі, існуюць рытмы цыркадныя, гэта тое, што даследаваў Ашов. То бок рытмы, якія мы рэгіструем на працягу сотняў. Ёсць рытмы карацейшыя. Іх называюць ультрадыяльнымі. Ультрадыяльнымі гэта рытмы, якія карацейшыя за дзень, за сотні. То бок яны проста часцей паўтараюцца. Але ёсць інфрадыяльныя рытмы, то бок якія сягаюць далей за сотні. Вось гэтым самым рытмам такім з'яўляецца цыкл жанчынаў, таму што ён трывае, ну, прыблізна там колькі месяц, там, ну, не месяц, трошкі менш за месяц, здаецца. Вось. Я думаю, насамрэч, што Ашов, у прынцыпе, не даследаваў, магчыма, жанчын. Вельмі шмат, ведаеш, ёсць такая праблемка, што вельмі шмат даследаванняў неўрабіялагічных і не толькі праводзяцца на самцах. Таму што самцы не падвержаныя зменам, выкліканым цыклам менструальным. Таму гэта проста на адну пераменную менш, калі мы кажам пра даследаванне там паводзінаў, розных эндагенных рытмаў і гэтак далей. Наколькі цыкл можа змяніцца у жанчынаў у бункеры, гэта цікавае пытанне. Я пачытаю на гэтую тэму што-небудзь і на адной з наступных лекцыяў патлумачу гэты аспект. Але сумняюся, што Ашов даследаваў менавіта яго. У пэўным сэнсе пра жанчын мы ведаем нашмат менш, чым пра мужчынаў. У прынцыпе, у навуцы, у біялогіі. Якщо засунути челіка в повністю темне приміщення, то почнеться мелатонін виділятись. А на конт мелатоніну спорно, тому що мелатонін, вядома, ён з'яўляецца таким пасрэднікам паміж святлом і нашими унутранымі механізмамі, нашими унутранымі структурамі. То бок, як гэта дзейнічае на такім агульным узроўні. У нас у жытыне, у сятчатцы вока ёсць спецыяльныя клеткі, якія не з'яўляюцца зрокавымі. То бок, звычайныя нашы клеткі зрокавыя, рэцэптары, калі на іх святло падае, яны перадаюць інфармацыю ў нашы, ну, спачатку там бочнае, латэральнае, вось гэта каленчатае цела, потым у першасную зрокавую кару, потым у другасную, трэця радную, гэтак далей. Тое, што мы ўспрымаем як зрок. А ёсць клеткі такія незрокавыя, якія рэгіструюць толькі агульны ўзровень святла. І гэтыя самыя клеткі, яны перадаюць інфармацыю ў эпіфіз, і адпаведна, калі наступае цемра, то мелатонін выдзяляецца і ўплывае на змену чуйнасці на сон. Але у выпадку абсалютнай цемры, зноў ж такі, калі мы кажам пра Ашофа, там не былі умовы абсалютнай цемры. Там былі ўмовы адсутнасці любых паказчыкаў часу. Ім не выдавалі гадзіннікі, але ім дазвалялі уключаць і выключаць святло па ўласным жаданні. І ў такіх умовах назіраўся вось той самы вольна, свабодна бягучы рытм, які проста перасуваўся паступова. Правесці эксперымент са змяшчэннем чалавека цалкам у цемры, магчыма, нешта такое рабілася насамрэч. Мне зараз складана ўзгадаць і прыдумаць нават, як бы гэта магло скуткаваць. Менавіта
полная цемра. То бок мы ведаем на прыкладзе грызуноў тых жа самых, што ва ўмовах абсалютнай цемры у іх захоўваецца эндагенная рытмічнасць. То бок ім гэта не перашкаджае, яны не знаходзяцца ў фазе пастаяннага сну. То бок гэта было б вельмі дзіўна, калі б у адсутнасці святла у нас увесь час выдзяляўся мелатанін і мы спалі б проста праз гэта. Не, так гэта не працуе. То бок усё ж такі ўнутраныя механізмы, вось той самы СЦН, супрахізматычнае ядро, мацнейшае за эпіфіз такім чынам. Вось. Хаця такія чыннікі, як святло, тэмпература, ціск могуць карэктаваць рытмы, зададзеныя эндагенна. Ну, ось. То бок мелатанін хутчэй за ўсё пачне вылучацца, але гэта не азначае, што чалавек уводзіў стан комы. Чаму зранку стоіць член? Ну, таму што да яго прылівае кроў зранку. Яшчэ адзін прызнак існавання эндагенных рытмаў. Ну, дарэчы, зранку у цябе ўстае ў любым выпадку, нават калі святло не свеціць. Можаш праверыць. Після 25 рушків годинники в жінки починають тікати. Тикати и тикаты — это разные аспекты. Не упевнений, что я веду отказ на первое питание, мабуть, на другое моє. Маєш на увазі, що у яе назіраються некие проблемы з годинниками після 25? Я не розумію. Ці ти про цикл менструальний? Це інший аспект. Все ж таки треба розуміти, що циклы, звязаныя з менструацыяй, яны рэгулююцца хутчэй на ўзроўні гіпофізу. То бок там вылучаюцца ганадатропныя гармоны, якія ўсёй гэтай справай кіруюць. А мы зараз размаўляем хутчэй менавіта пра цыркадныя рытмы, то бок рытмы, якія адказваюць за пераключэнне паміж чуйнасцю і сном. Мочавы пузырь давыць на прастату. Это не, по-моему, там есть іншыя механизмы. Хотя я гэтым пытаннем настолькі падрабязна не цікавіўся, мабыць, ты маеш рацыю. Ну, а член чаго стаіць? Ну, ты узбуджаешься, разумееш, праз ціск на прастату. А мабуть, у цябе член устае таму, што твой партнер табе ў задніцу засоўвае дзелдак, і ты не заўважаеш гэтага. Розныя могуць быць прычыны. Там ж хімпрацэс з выдзяленнем гормонів нібы. Ну вось я пра гэта і сказаў ужо. Гіпофіз. Цярпець не мог. Ну, дарэчы, сцэна, гэта ж таксама частка гіпофізу. Я маю на ўвазе, што я меў на ўвазе гіпаталамус. Гіпаталамус. У гіпаталамусе вылучаюцца ганадатропныя гармоны. Ці я правильно зараз сказаў? Ёсць... Не, неправильно. Ганадатропныя гармоны, яны вылучаюцца ў гіпофізе. А у гіпаталамусе там вылучаюцца ліберыны, статыны. Это іншая справа. Але СЦН гэта частка, здаецца, гіпофізу, калі мне не здраджвае памяць. Цярпець не мог неўралогію,
на вучэльні, а чаму так? Чаму так? Мне, напрыклад, вельмі падабаецца. Професор Моргенес Менгеле. Яны пачынаюць цікаць яшчэ перад нараджэннем. Харам. Трэба всіх жінок засунути в барокамеру і досліджувати. Так, згодны. Таму жанчыны ў якасці прэзідэнту гэта такая сабе ідэя. Ну... Па-мойму, дарэчы, былі нават... Я памятаю, дакладна былі даследаванні аб тым, што суддзі прымаюць розныя рашэнні у судах у залежнасці ад таго, пакушалі яны перад справай ці не. Цікава было б пабачыць падобныя артыкулы на тэму прыняцця рашэнняў суддзямі жанчынамі ў розныя этапы цыклу. А як запомніць усе ядры мозгу і іх размяшчэння? Ёсць спосаб. А навошта табе запамінаць усе ядры мозгу і іх размяшчэнне? Ты на ўрабіёлях? Ну, калі так, то просто сядзіш над атласамі і хуярыш. Глядзіш карцінкі, спрабуеш пабудаваць у сябе ўнутры ў галаве 3D-мадэль мазгоў, прыблізную хаця б. Ну, а калі я кажу пра нейкія ядры, вам, блядь, не абавязкова ты ведаць дакладна, дзе яны знаходзяцца. Але я, ў прынцыпе, буду гэта ўсё паказваць. Так, ну таке можна сказати про будь-які професії, де відповідальність і треба емоційна стабільність. Є ж методи зняття дебафів, ну або жінок обирати після менопаузи. Ну так, можна і це робити. Але усюди ці мілфа, це ж абревіатура, яка розшифровується як Mother I would fuck, там нечто такое, там укористатися нельга, так сказала Наста Базар. Ну, є ж, типу, твердження, що в 25 років жінки стають неліквідом, жахливе сексистське твердження, яке ми засуджуємо. Так, ми це засуджуємо, але знову ж таки підкреслю, що ми у рамках гэтай лекцыі, хутчэй за ўсё ў рамках курсу, будзем разважаць у першую чаргу пра рытмы цыркадныя. Ile miała twoja mama, kiedy pobrała się po raz pierwszy? Polak na chuj, wyjdę z naszego hejklubu. Yy, 25 загнуў. Ну так, ну менапаўза гэта, конечно, не пасля 25. Это жанчыны за 40. Ну, прынамсі, там познія 30 і за 40. Пачынаецца такая хуйня.